Пахвалёны Иисус Христос. Чыталі мы сёння ў літургіі і разважалі наступны урывак Святога Пісання. Калі Езус прыйшоў у шабат дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Так пачынаецца наша гісторыя. Заўсёды мяне асабіста ўражвае так дзіўна і па-чалавечы ўражвае гэты момант, калі Христос прыходзіць з'есці хлеба. Аж нават цяжка это ўявіць, як это магло выглядаць. З аднаго боку, можа, праўда, не трэба аж даслоўна аж так успрымаць гэтыя словы. Няўжо там акрамя хлеба нічога больш не было? Магчыма, нечым яшчэ кармілі, магчыма, хаця бы кубак віна падавалі, там змешанага з вадой. У любым выпадку, ці было там нешта акрамя хлеба, у любым выпадку ўсё адно гэта былі бедныя сем'і, бедная культура, і сапраўды яны там не шыкавалі. Не жылі яны там у палацах, як Ірад, і людзі ў гасцях сапраўды частаваліся вельмі сціпла. Таму не выключана, што нават даслоўна трэба ўспрымаць гэты тэкст, што прыйшлі з'есці хлеба. І нам цяжка нават уявіць беларусам, як это можна ў госці хадзіць, каб паесці хлеба. У нас адразу пачынаецца таўкатня з раніцы. Як правіла, жанчына каля газавай пліты, як правіла, салаты, як правіла, ўжо там многа ўсяго. Ды і ўвогуле то дзіўна. А за сталом сядзець, а што рабіць, жмякаць гэты хлеб. Але гэты вобраз, ён мяне заўсёды ўражвае трошку такой нестандартнасцю, незразумеласцю для нашага часу. Але ён ўражвае, між іншым, вось гэтай прастатой і таго часу, і таксама евангельскай прастатой. Што людзям это не перашкаджала, проста есці хлеб. І чаму не перашкаджала? Таму што такі плюс мае беднасць. Это дзіўная рэч. Ніхто з нас ніколі не хоча беднасці. Усе мы яе ўспрымаем як нейкае пракляцце і найчасцей молімся, нават каб нас не сустрэла беднасць. Але беднасць, яна мае адну рэч, вельмі класную. Калі прыходзіць беднасць, ты здольны цаніць самае дробнае. Ты здольны адчуваць радасць і смакі. І вось калі ты не зажраўся, у плане даслоўным, калі ў цябе няма там варыянтаў паесці і то і сё, ты хлеб пачынаеш цаніць. Я памятаю, для мяне вельмі такі яркі на гэтую тэму прыклад быў, калі мы ішлі ў пілігрымку з Полацка ў Росіцу, я яе праводзіў тады, там нейкі з года ў год праводзіў, і нейкі дзень цяжкі быў, горача было, стомленыя, і мы прыйшлі, памятаю, у Валынцы, і нас сустракалі там добрыя, удзячныя людзі, зварылі гарбату, частавалі там недзе ў школе. І я памятаю, так шчыра пытаюся, слухайце, такая класная гарбата. Адкуль вы бралі, дзе купіць такую? А яны мне спакойна кажуць, прынцэса Гіта. То есть гарбата не то, што дрэнная, проста яна стандартная, яна ўсюды прадаецца, усе там яе пілі, і на той час, думаю, цяпер п'юць. Але была рэч у чым? Мы былі стомленыя, я быў стомлены. Я не даедаў, я ўрэшце адчуў смак, не проста гарбаты, я проста адчуў смак, я з вялікай асалодай піў гэтую гарбату. Таму што я адчуў голад хаця бы дзень. Я адчуў вось гэтую беднасць хаця бы на дзень. І зрэшты, гэтая логіка, яна датычыць многіх справаў. Напрыклад, людзі, которые маюць шмат сяброў, адносінаў, ты заўсёды можаш некаму патэлефанаваць, паехаць, ты ўвесь час у ваколіцах людзей, і ты гэтыя кантакты з людзьмі, ты іх не асоба цэніш. Таму што людзей шмат. Калі ў цябе людзей не шмат, калі ў цябе лічаныя тыя, з кім ты можаш па душам пагаварыць, адкрыцца, быць сабой, цябе выслухаюць, зразумеюць, і ў цябе это адзін чалавек, можа два, тады ты цэніш такіх людзей. Таму што праяўляецца вось гэтая беднасць. Сёння цяжка людзям дагадзіць.
з машынай. Да? Вот людзі купляюць транспарт, ён павінен быць такі ці іншы. Былі такія часы, калі ты радаваўся, калі ў цябе хоць 2 колы былі, которые маглі ехаць. Ці это велосипед, ці мопед, самаробны, не самароблены, перароблены. Ты задаволены быў, што хаця бы хоць гэта ёсць. Вот такую вот рэч мае беднасць. І цікава, хачу з вами падзяліцца такімі маімі спецыфічнымі перажываннямі. Мне асабіста вельмі не падабаецца, калі ў нашым грамадстве такая вось вялікая ностальгія по Савецкаму Саюзу, як это было некалі класна. Я дзяцінства перажыў савецкае, мне таксама ёсць пра што ўзгадаць. Але вось што было пры саветах, скажам так, гэта ўсё-такі была яўна хворая ідэалогія, которая ніколі не цаніла чалавека. Калі падняць усе гістарычныя факты, што зрабілі в Савецкім Саюзе з іх жа ж грамадзянамі, это просто не месціцца ў галаве. Калі будавалі Беламор-канал, колькі пахавалі там людзей, у сталінскіх лагерах колькі знішчана было людзей, я ўжо маўчу пра вайну, якімі коштамі і так далей. Калі было выпрабаванне атамнай бомбы, як салдаты, которые былі пад уплывам радыяцыі, это былі вялікія вучэнні савецкія. Яны пасля з імі невядома, што дзеялася, яны не маглі звярнуцца да ўрачоў, бо быў грыф сакрэтнасці, бо так Хрушчоў эксперыментаваў з атамнай бомбай. І вот это вот Советский Союз, да, это сотні тысяч пакалечаных лёсаў. Але мы, як правіла, з ностальгіяй узгадваем не гэтыя моманты, мы не пра гэта думаем. А мы пра што думаем? Я вот, напрыклад, з ностальгіяй узгадваю піражок за 5 копеек. І ён быў мне смачны ў школе, да, таму што, можа, не шмат было чаго іншага. Сіроп там за 3 копейкі, да, такія аўтаматы гэтыя былі, таму што нічога іншага не было. Марожанае, нейкую цацку простую. І нам прыемныя ўспаміны падкідвае наша беднасць савецкая. Бо мала хто жыў так даволі зажытачна. Мы радаваліся самай дробязі. Але гэта, канешне, утопія. Таму што гэта падман. Да? І нам здаецца, што пры саветах так добра было. Не. На самой справе мы радуемся таму, што нам прынасіла беднасць. У нейкай ступені, таксама можна так сказаць, што я вот сколькі служыў у турме, я бачу, як шчыра людзі радуюцца кожнай гарбатай, кожнай шакаладкай, которая з'яўлялася. Але можа хваліць турму не абавязкова за таго, што людзі ў такіх умовах там жывуць. І тым не менш, да, вось это дзіўная такая рыса беднасці, што яна дазваляе нам радавацца і цаніць самае дробнае. Думаю, што таксама, это варта разважання ў гэтыя тэмы. Не трэба ідэалізаваць, як часам здараецца, да. Нехта ўзвялічвае багацце, лічыць, што калі ты багаты, то Бог з табой. Нехта пачынае ўзвялічваць беднасць, дапісваючы невядома якія ідэалы да яе. Думаю, што не трэба кідацца ў крайнасці, але ўсё ж такі трэба пачуць тое, што Христос, напрыклад, кажа, што багатаму цяжка ўвайсці ў Царства Божае, а вучняў сваіх заахвочвае да дабравольнай беднасці, каб прадаць палі і ісці за ім, каб пакінуць блізкіх, пазбыцца многіх рэчаў і ісці за ім. І гэта прызванне да вучняў Христовых. Таму вось гэтыя матывы варта было б пачуць, канешне. Это добра, это ўсё ў межах уводзінаў. І далей мы чытаем. Калі Христос, заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першае месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе, і каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: саступі яму месца. Тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. Але калі запросяць цябе, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той,
хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядь вышэй, тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Бо кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Я думаю, што не адзін раз вы чулі гэтую прыпавязь Христовую. Але хачу паказаць, як шалёна важна глядзець на тое, што гаворыць Христос у канкрэтным кантэксце. Каму і чаму Христос гаворыць гэтую прыпавязь? Ён убачыў, што людзі займалі першае месца. І вось гэта была ягоная рэакцыя. То есть я не ўпэўнены, што гэтая прыпавязь, прям-такі да ўсіх яна прамовіць. Не. Гэта быў каментар да тых, хто займаў першае месца. Цікавая рэч. Чаму людзі займаюць першае месца? Вот спрабуем уявіць сабе гэтую карціну. Нехта знатны, і табе хочацца недзе з ім побач сядзець. Таму што ты такім спосабам прабуеш павялічыць сваю вартасць. Табе мала твоей годнасці, проста быць сабой. Да? Табе хочацца сябе узвысіць. Канешне, з аднаго боку гэта пыха, а з іншага боку гэта падман таксама. Ты хочаш сабе штучным спосабам надаць цану. І тады, напрыклад, што робяць людзі? Да, нехта займае першае месца, а нехта пачынае хвастацца. А ведаеш, у мяне такія сябры, а я такі знаёмы з тым і тым, а я з тым і тым размаўляў, а мы разам там недзе ездзілі. Ты павышаеш сваю годнасць праз тое, што ў цябе там нейкія мімалётныя знаёмствы былі з нейкімі там крутымі людзьмі. Альбо, напрыклад, калі нехта пачынае іграць роль такую, што ён душа кампаніі. Сам па сабе чалавек спакойны. Але тут трэба яму сыграць. Ён пачынае жартаваць, пачынае быць такім, каб звярнуць на сябе ўвагу. То есть ты зноў жа штучна прыдаеш сабе нейкай вагі. Ты не можаш быць сабой. І таму ты іграеш на публіку. Табе трэба быць вясёлым, табе трэба нейкія там жарты, каб іншых рассмяшыць і так далей. Альбо бліснуць там мудрасцю чалавечай. І ты на сілу неяк прабуеш там павыпендрывацца, калі можна так сказаць. Альбо, напрыклад, жанчына, которая будзе котлетнічаць. Яна сябе паводзіць, яе паводзіны звычайныя, і тут раптам нейкае асяроддзе, то і сё яна пачынае іграць нейкую роль. У корні ўсіх гэтых формаў такіх захаванняў крыецца тое, што людзі не здольныя быць сабой. І яны прабуюць сваю нейкую вартасць падыграць самі сабе, тым ці іншым спосабам. Думаю, это важны нюанс. Ён важнейшы, глядзець глыбей, чым тое, што проста займаюць нейкія месцы. Таму што, калі я ўяўляю гэтую прыпавесць, не ведаю, якое вашае ўражанне, я нават не магу ўявіць, што беларусы так робяць. Найчасцей карціна ў нас зусім другая. Калі збіраюцца людзі, найчасцей яны таўкуцца недзе там каля дзвярэй, іх не ўсадзіць, іх трэба ўпрошваць па многа разоў. Нават у машыну, каб сесці, некаторым прыходзіцца ўпрошваць. Сядай спераду, не, я не хачу, а я ззаду, а то я сёе, да. Цікава, чаму у нас такая рэакцыя ў беларусаў? Таму што мы не маем вартасці людской, альбо яна мізэрная. І нам заўсёды хочацца недзе быць там пры дзвярах. Я ўпэўнены, што так не робяць ні расіяне, збольшага, канешне, да, ні палякі, ні ўкраінцы. Гэтыя народы, ты пачуеш, што яны ёсць. Яны пра сябе дадуць знаць, як правіла, зазначаць сваю прысутнасць, бо ў іх свая годнасць ёсць. А мы, беларусы, частенька па розных прычынах не ўлажу ў гісторыю, да, ці это менталітэт, ці сапраўды гісторыя так на нас паўплывала, што нам лепш, да, каб нас не заўважылі, мы ціхенька збоку пастаім. Это наш менталітэт. Чамусьці мне выдаецца, што гэтая прыпавесць, гэта былі габрэі, которые займалі першае месца. Это малы народ, але который ведаў, хто ён такі.
лічыўся са сваёй годнасцю людской. Это рымляне са сваёй вялікай імперыяй, так это былі толькі язычнікі. Это абы што было? Грэкі. Да, ну, это пагане былі. А габрэі – гэта выбраны народ. Вот так вот яны сябе разумелі. Да. Вось, і таму яны не мелі гэтага пачуцця прыніжэння. Яны павышалі сваю годнасць яшчэ больш такім спосабам. Да. Чамусьці мне так падаецца, это ўсе мои, канешне, разважанні, домыслы, не, это ж ясна, што это толькі мой позірк. Вось, але чамусьці мне падаецца, калі б Христос да нас прыйшоў, магчыма б гэтая прыпаведзь гучала б трошку па-іншаму. Не таўчыся каля дзвярэй, да, а вот не абманвай сябе, глядзіце, што корань на самой справе ўсё адно это падман. Таму што мы што маем годнасць. Это нейкі такі самападман, што мы самі сябе прыніжаем, часам у імя хрысціянскай пакоры. Маўчы, не высовай свой нос такі, не гавары, што ты думаеш, да, і это лічыцца вялікай пакорай. Канешне ж, абсурд. Я думаю, калі б Христос прыйшоў да нас, ён бы сказаў па-іншаму этую прыпавесць. Таму што ў аснове ляжыць, каб быць праўдзівым. Вось. І думаю, што таксама часам, я назіраю часта такую карціну, што чалавек, которому ёсць што сказаць, ён не скажа. Таму што ён лічыць, што вот надо ўпакорыцца, а чаму я буду вылазіць, а чаму я буду выскачкай. А ў выніку, калі чалавек адпаведны, не гаворыць, не выконвае свайго задання, то гаварыць пачнуць тыя, каму няма чаго сказаць. З'явяцца выскачкі, з'явяцца дурні, людзі безлаберныя з'явяцца. Вот так вот гэта, на жаль, працуе. На жаль. Вот так. Карацей, выснова гэтай прыпавесці, як па мне, гэта быць праўдзівым, а не іграць нейкія ролі, быць сабой. І яшчэ адзін эпізод ёсць у нашым сённяшнім урыўку, чытаем далей. Таксама сказаў кіраўніку фарысеяў, які запрасіў яго: «Калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ. І ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калек, кульгавых, сляпых, і будзеш шчаслівы, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплацяцца табе ў дзень уваскрасення справядлівых». Цікава другая прыпавесць. Здавалася б, зусім іншы ўвогуле матыў, пасыл гэтай прыпавесці. І, што галоўнае? Яна нібыта простая. Тут няма вялікай філасофіі. Христос проста кажа: запрашаеш людзей, запрасі тых, которые табе не адудзячацца, каб твая гэтая адкрытасць, дабрыня, яна была шчырая, а не тое, што ты ўзамен нешта атрымаеш. І ў гэтай прыпавесці я чую вялікую навуку, як вучыцца любіць. І што такое любоў? Калі мы любім, калі мужчына любіць жанчыну за прыгажосць, то гэта не да канца хрыстовая любоў. Таму што яна за нешта, за прыгажосць. Ты любіш жанчыну, і ты сам сябе ўзнагароджваеш яе прыгажосцю. Табе падабаецца, у цябе ёсць выгада ад гэтай любві. Можна любіць за мудрасць. Ты любіш мудрых людзей, да, бо зноў жа ты нешта атрымоўваеш ад этой мудрасці людской. Можна любіць, яшчэ там нешта, герояў можна любіць, да, бо таксама ты нешта ад гэтага атрымоўваеш. Христос кажа пра такую любоў, настолькі бескарысную, што ты нічога не атрымоўваеш ад гэтага. Сляпыя, кульгавыя, што ты ад гэтага атрымоўваеш? І знагарода табе будзе на вышынях. Да. Калі я разважаю гэтую прыпавесць пра, сказаў бы, такую навуку любві, то чамусьці мне выдаецца, што Бог ёсць тым, хто зрабіў такі пір. Што мы Богу можам даць? Чаго ў яго няма, чтоб мы яму маглі дабавіць? Я думаю, нічога, апрача праблем. З намі звяжыся з людзьмі, дык мы Богу, мякка кажучы, сапраўды праблем дабавілі. І Бог
Ён сабраў вот такіх вот кульгавых, безлаберных, бесталковых, дурняў, таму што ён любіць, таму што ён не чакае ад нас нічога ўзамен. І я думаю, што адзінае, чаго Гасподь чакае, гэта таксама, каб мы падобна навучыліся любіць. І людзей, і яго самога. Каб мы любілі Бога не за тое, што ён нам дае, не за тое, што ён малітвы выслухоўвае нашыя, не за тое, што ён дасць нам нешта этакае перажыць, каб мы любілі вот, просто так, як ён любіць. Да. Думаю, што гэта такі шалёны пасыл, насамрэч. Это навука любіць, вот так вот, это фундамент любви. Похваленный Иисус Христос.